Центр китайской народной медицины открыли в Минской областной больнице. В планах оказывать послуги массажу, иголкотерапии, а так само выкористовывать старожитные китайские практики. Такой системе лечения маль 1000 годов. Допомагать белорусским медикам будут коллеги из Китая. На приеме побывал и Ян Пашкевич. Вось тут можете бачыць некаторыя прыстасаванні для лячэння китайскімі традыцыйнымі метадамі. Вось гэта знакамітыя іголкі. Яны нам і спатрэбяцца. У кожнага чалавека ёсць спецыяльныя кропкі на целе. Зараз расслабцеся. Усё добра? Так, усё выдатна. Для Хана Десіёна гісторыя в спячай прыгажуні далёка не міф. Кітайскі доктар ведае, як усыпіць чалавека адным безбалючым уколам. У Беларусь майстар традыцыйнай медыцыны прыехаў з кітайскага універсітэта разам з некалькімі калегамі на два тыдні. Сярод вучняў Хан Десіёна – персанал Мінскай абласной клінічнай бальніцы. І я не бачу крыві. Вядома, таму што мы задзейнічаем толькі пэўныя кропкі на целе чалавека. Такіх месцаў сілы звыш 300. Праз іх мы можам паляпшаць не толькі тонус арганізма, а і ўнутраных органаў і ніякіх лекаў. Вось у вашым выпадку так можна паляпшыць тонус твару. Праз паўгадзіны тэрапіі іголку трэба дастаць. Вызваляць жыццёвую сілу ЦИ сваіх пацыентаў у цэнтр будуць не толькі іголкамі. Выкарыстоўваць ад традыцыйных піявак да сучасных электрычных імпульсаў, вакуумных прысосак, святла і нават лазеру. Перад тым, як стварыць такі кітайскі медпункт, галоўны ўрач Мінскай абласной бальніцы пратэсціраваў тысячагадовую традыцыю лячэння на сабе. Я пачувствовал сябе па-другому, болей актыўным. І з большым зарядам энергіі. Акрамя такіх нетрадыцыйных для Беларусі паслуг у бальніцы абнаўляюць і больш высокатэхналагічныя інструменты. Летась тут з'явіліся і новыя рэнтген-апараты. У пошуках здароўя летась сюды прыехалі звыш за 1500 замежных пацыентаў. Пастаянна внедряем новыя тэхналогіі, асобна в аддзяленнях, каторые аказваюць спецыялізіраваную помощь. Это пластическая хірургія, мікрахірургія, урологія, травматологія, проктологія, гастроэнтерология, пульмонология. И у нас лечатся пациенты как из дальнего зарубежья, в том числе из Великобритании, сейчас пациентка находится, из США. С першими пациентами Центра китайской медицины познакомились и гости с Поднебесной. Одразу бачно, иголкотерапия значно поднимает настрой. Хочу сказать вам, что это лучшая из лучших больниц Республики Беларусь. Китайскія спецыялісты плануюць штогод ладзіць курсы па традыцыйнай медыцыне для беларускіх дактароў, у тым ліку і ў лепшых універсітэтах і клініках Паднябеснай. Традыцыйная медыцына ў Кітаі, які тысячы гадоў таму, вельмі папулярная. Гэта той выпадак, калі без лекаў можна атрымаць добрую дапамогу здароўю. Гэты цэнтр у Беларусі вельмі добры, але мы хочам дапамагчы значна пашырыць колькасць медыцынскіх паслуг. Беларусы павінны атрымліваць увесь спектр медыцынскай рэабілітацыі, і мы будзем садзейнічаць гэтаму. Плануецца, што цэнтр штодзень зможа аказваць паслугі масажы, іголкатэрапіі з вышым паўсотні пацыентам. А такое супрацоўніцтва будзе ўзмацняць не толькі сувязі паміж краінамі, але і здароўе іх народаў. Ян Пашкевіч і Віктор Барысаў, агенцтва Теленавін.